славіцца хатавіцкая зямля і як сустракае гасцей Лагойшчына. Якія песні спяваюць і як калядуюць сёння на вёсцы. Народны калектыў народнай песні «Хатавіцкія музыкі» раскрывае свае таленты. А Іван Іванович Крук працягвае знаёміць нас з традыцыямі беларусаў і сёння прадэманструе, як рыхтаваліся да калядак і як варажылі нашыя продкі. Усё гэта сёння у фальклорным шоу «Спявае Беларусь». Вітаем вас, шаноўныя тэлегледачы. У эфіры тэлеканала «Беларусь-3» фальклорнае шоу «Спявае Беларусь». І мы рады зноў запрасіць вас у спеўнае падарожжа па Беларусі, каб пазнаёміцца з новымі таленавітымі калектывамі. І, вядома ж, заспяваць разам нашы беларускія песні. Мяне завуць Сергей Выскварка. Я Ларыса Мятлеўская. І сёння мы гасцюем у аграгарадку «Октябрь», што ў Лагойскім раёне Мінскай вобласці. Сустракайце народны калектыў народнай песні «Хатавіцкія музыкі». Ой, добрый день вам, дорогим гостям, рады вас вітать, вам добра жадать, и здоровьейка, долгие годы светит сонейка, веселеньким быть, счастье долю иметь, да и у працы жить, дружно песни петь. Ой, добрый день вам, дорогим гостям, рады вас вітать, вам добра жадать. Час прыемны вас чакае, мы вам гэта абяцаем. Дык хутчэй заходзьце ў дзверы, мы вас сардэчна запрашаем. Дзякую. Вельмі прыемна. Хатавіцкая зямля заўсёды славілася таленавітымі людзьмі, музыкамі і спевакамі. І дзейнасць народнага калектыва народнай песні «Хатавіцкія музыкі» чарговы раз пацвярджае гэты факт. Гісторыя калектыву пачалася ў 1988 годзе. Стваральнікам і кіраўніком калектыву з'яўляецца Ганна Адамаўна Сарман. Хатавіцкія музыкі – гэта людзі розных прафесій, настаўнікі і вучні мясцовай школы, культработнікі і хатнія гаспадыні. І хоць калектыў не прафесійны, але ён адзін з найстарэйшых самадзейных народных калектываў Мінскай вобласці, які зараз працягвае выступаць, абнаўляць рэпертуар і радаваць усіх сваімі песнямі. Хатавіцкія музыкі. Чаму менавіта так называецца ваш калектыў? А наш калектыў называецца так. Мы яго назвалі ў гонар сваёй вёскі. Наша ж вёска Хатавічы. А пры чым тут Октябрь? Октябрь. До 39-го года наша вёска называлася Хатавічы. І неяк вось гэтую назву Октябрь не прынялі нашы жыхары. И так очень наивно стало называться, постоянно называется Хатавичи и Хатавичи. Есть официальная назва, а есть так, такая вот ніби покричка такая вязковая. Октябрь. И это як псевдоним у человека у нас Октябрь. А Хатавичи он был и будет, наверное, постоянно заўсёды. Потому что мы эту назву любим и ценим. И вот мы ансамбль назвали свой. Хатавіцкія музыкі. А так, як у нас у ансамблі, у калектыве заўсёды было много музык, вось назва так і атрымалася. Хатавіцкія музыкі. А якая у вас ёсць візітка? Вось, можа быць, ёсць такая песня, якую вы лічыце за візітку? Так, мы вельмі любім і думаем, што гэта наша візітка, гэта песня Лявоніха. Лявоніху
дорожки куют, и подваривают, наши девушки подманывают. Лявоника моя, ты гармоника уже расцвела высокими цветами, с добрым мужем да и детьми. Расцвела высокими цветами, с добрым мужем да и детьми. Лявоника моя, ты такой прикажу мне не было. Я здоров соберуся да погулять, но лявоники своей не познать. Я здоров соберуся да погулять, но лявоники своей не познать. А Лявонику полюбил, Лявонисе чаровички купил. Лявоника душа ласковая, чаровичками поляскивала. Лявоника душа ласковая, чаровичками поляскивала. Ух, порадовали, повеселили. Сапраўды, заводная песенка у вас. Такая вышла Лявониха задорная, вот некая такая вот октябрьско-хатовицкая. А Ось може так. ви нам розкажете, як ствараўся ваш ансамбль? От ваш калектыў, як ён пачынаўся? Ну, нашему коллективу в гэтым годзе исполнилось 30 годов. О, так у вас юбилей. Юбилей в гэтым годзе, Концерт дороженькие. подрыхтовали, ці уже показывали? Знаете, мы рыхтавалі канцэрт так, як саўпала так, што ў гэтым годзе святкавала наша вёска юбілей 460 гадоў. Ого, так вы уже вот. два юбилея у один Вот, скрутили. вот, так і Ну, так это атрымалася. 30 годов у вас усё пачалося. 30 Цікава, гадоў. цікава, распавядзіце, калі ласка, як гэта было? Бывшим самадзейным калектывам мы паехалі аднойчы на фестываль народных калектываў, на Нарач. Так як у нас у Лагойскім раёне яшчэ не было народных калектываў. І нас адправілі туды вот, на фестываль народных калектываў. Ну, а нас там заўважылі і запрасілі вот, як-то падрыхтавацца, каб абараніць гэта ганаровае званне народны калектыў. Вот, і мы пачалі рыхтавацца, і буквально через 2 гады пасля гэтага выпадку мы і пацвердзілі гэта званне. А вот Абарані. менавіта вот 30 гадоў таму хто пачынаў ствараць калектыў ваш спеўны? Стваралі мы яго вось з маім мужам Васілём. О, Так, это так, у нас мы тут ўжо вот Васіль 35 гадоў з ім жывём. І 30 гадоў спяваем. І 30 гадоў спяваем, ужо больш спяваем. Гэта ж мы ўжо ў другім клубе працуем, даражэнькія мае. Вот, а спяваем мы ўжо 40 гадоў. вось адкуль нараджаецца, оказывается, вот так. Вот Так гэта сустрэліся, такі пакахаліся. добры Васіль, таму такая спявучая Васіліха. Вот да, так. І знаете, наш ансамбль складаецца з 2 груп. Вось вакальная група, гэтай групай кірую я, а Васіль мой кіруе ансамблем народных інструментаў. А вы знаете, гэта вельмі адказная справа. І я хочу дадаць, што у нас ужо 6-й состав ён рыхтуе. Вось так. Яка вы 6-й состав, потому что у нас же ж играют дети, школьники, а яны ж подрастают, Растут и въезжают у расходятся, город. так. Так И у очень вас хатавіцкая музычная традыцыя нарадзілася. Так, і калі яшчэ- вось столькі музыкантаў падрыхтавалі. Ларыса, яшчэ хочу добавить, адзначыць, што гэтыя дзеці нашы не маюць музычнай адукацыі. Усё, што яны ведаюць, гэта ўсё дзякуючы Васілію Еўгеновичу. А гэта і правільна, гэта мусіць самае найлепшае, правда? Сапраўдныя народныя музыкі. Вось так. Без вялікай адукацыі, але з вялікім гонарам і з майстэрствам у руках. А можа, ёсць якая песня, которую толькі вы спяваеце? Вот каб яна была мясцовая, ваша, толькі ваша. Ну, ёсць. Ёсць у нас Сямёнаўна. У нашай мясцовасці здаўна і на вяселлях, і на вячорках спявалі прыпеўкі пра Сямёнаўну, а ў нашым калектыве яна стала песняй.
Акцябр – аграгарадок у Лагойскім раёне Мінскай вобласці. Да 1939 года гэта была вёска Хатаевічы, і менавіта так і да гэтага часу вёску называюць многія жыхары. Існуе 3 легенды о паходжанні назвы Хатаевіча. Першая легенда гучыць наступным чынам. Лічыцца, што раней тут знаходзілася мястэчка, і людзі, хутулі закінуўшы за плечы, ішлі на рынок, каб прадаць свае вырабы, або то, што яны змаглі вырасці ў сябе на гаспадарцы. Па другой легендзе, ад Хатаевіч да Плешчыніц знаходзілася толькі адна хата. Но мы прытрымліваемся трэцяй легенды, якая нам больш усяго падабаецца, аб тым, што сваю назву наша вёска атрымала ад пана Хатаевіча, які тут жыў. Вось такія у нас існуюць меркаванні. Хатаевічы вельмі старажытная вёска. Упершыню згадваецца ў 1558 годзе. Сёння Акцябр, былыя Хатаевічы, з'яўляецца цэнтрам Акцябрскага сельсавета. Гэта старажытная прыгожая вёска з добразычлівымі і таленавітымі жыхарамі, са сваім павольным тэмпам жыцця і сваімі традыцыямі. І на каталіцкія, і на праваслаўныя каляды у нас калядуюць. Людзі, моладзь разам з імі накіроўваецца па хатах, спявае песні, жадае добрага здароўя, добрага ўраджаю і ўсяго-ўсяго самага найлепшага. А нашы жыхары з радасцю і задавальненнем іх заўсёды сустракаюць дома. Таксама іх частуюць для таго, чтобы у будучым у іх таксама быў вельмі добры ўраджай. І вельмі крыўдзіцца, калі хтосьці да іх не зойдзе. За працяглы перыяд вашай творчай дзейнасці вам даводзіцца выступаць на розных сцэнах, на вялікіх і малых, а на якіх вам падабаецца больш? Вы знаете, что мы любим петь и спеваем для людей. И нам не важно, якія гэта сцены, малые, вялікія. Мы выступаем и на поле, у час зажинок, и ездим до комбайнов, и выступаем на святах вёски, и выступаем на байкерских шлётах, як нас запрашаюць. И где мы только не выступаем. Нам не важно, галоўнае, каб прыносіць радасць людям. Вось гэта у нас галоўнае. А які глядач больш так вам падабаецца? Гарадскі, вясковы? Вы знаете, что мы глядачоў не выбираем, мы стараемся им отдавать душу. И як вось мы пяем душой, то неважно, гарадскога мы тоже бяром. Чаму ж не пудзець, мушка на бакенцы
такая белорусская классика. Ой, я ў дзяцінства проста адразу акунулася па радыё, з маленства чула гэтую цудоўную песню. Проста свята стварылі. Дзякуй. А вы якія песні больш любіце? У ваш рэпертуар як яны трапляюць і якіх больш у вашым рэпертуары? Ой, ведаеце, у нас вельмі много жартоўных песень. Асабліва пра старога дзеда, ухажора кавалера і маладзіцу. Вельмі любім жартоўныя песні і нашы гледачы і слухачы таксама. А як яны трапляюць? Ну, калі-небудзь такая песня каго-небудзь і нагадвае. Вось, напрыклад, быў у нас некалі загадчык клуба Михаил Вацлавович. А Ганна Адамаўна знайшла песню «Серабрыста барада», а ў дзеда барада серабрыста. Ну і так даспадобы прыйшла, і так гэта серабрыстая барада нам нагадала Михаила Вацлавовича. Ну не маглі мы яе не праспяваць. Мораль сей басні такова. Не заляцайцеся да маладых дзяўчат. Ну чаму? А паглядзіць, хто забараняе. За пагляд грошай не бяруць. А яшчэ ведаеш, Ларыса, ёсць такая гісторыя. Два дзяды сядзяць на лаўцы, а міма дзяўчына прайшла, цяпер такія ж нарядныя такія, спаднічкі кароткія, яны след паглядзелі і кажуць: «Господі, забраў сілу, забірай вочы». Нема чаго глядзець, за пагляд трэба грошы даваць. Ну добра, даражэнькія. А што яшчэ такога вясёленькага, ладнага, складнага вы нам праспяваеце? А вы знаете, что некалі носили гарбузы, калі не хотела дзяўчына выходзіць замуж за кавалера. Ведаем. Ведаеце? Так. У нас вось гэткая песня ёсць. А напісаў яе на словы нашага мясцовага паэта Василий Евгенович. О, дык и она так и называется «Сваты». Сваты,
збяднела гаспадарка ў гэтай дзеўкі. Агарод увесь спустошаны быў, усе гарбузы, мусіць, выбрала. Так, так. Перебирала, мабуть, Ну, ну. перебирала. О, Але ж каб- перебирачка до добра не завжди доводить, правда? Правда. Есть такие девки, которые зразу идут, которые бяре, за того треба идти. Так, кажуть, з Богом поразочка, калі люди трапляються. А як же? Потім був би чоловіка на свій лад перепроєктуєш, правда ж? А ці часто у вас весілля на вёсці? Раней были часто, ну а зараз молодь выехала. Так что веселье у нас тоже редкость стала. І гарбузи цілі. И гарбузы целые, коровы ўсе з'едаюць. Ну так што, даражэнькі, што яшчэ мы пачуем у вашым выкананні? Ой, я повяду коника поите. Кажеш, вёска, гэта аграгарадок, між іншым. І ёсць яшчэ і стальныя трактары, але вось толькі трэба коня трымаць, каб з маладым сустрэцца, каб дзяўчына пайшла паіць коня і сустрэла каханне, вось так. Тут есть в этой песне одна загадка. Коли нашей молоді теперь сказать вот такие слова «Мяне миленький обул», и они подумают, что зробил? Подманул. А Вот неколи подарунок принес мяне миленький обул. Ну так. Стальные кони. Ну, вот ладно. вы ж такие веселые, девчата, такие задорные, поглядишь, усмешки какие, а? Ну. Одна в одну. Тут мы прямо приходим сюда сем'ями. Вось поглядите, Тетяны сынок играє на балалайці. Вось Наталі, дачушечка, наш хореограф, а сынок играє на балалайці так само. У нас усё тут вот Наталі, дачушка играє на бубні. Бачите, як цікаво? У вас сапраўдны сямейны ансамбль ужо атрымаўся. А може узгадаем, где вы выступали? Якія ўзнагароды маеце? Ёсць жа чым ганарыцца за 30 гадоў. Ой, ведаеце, мы много дзе выступаем. Вось нават не одно амаль святак, якое робіцца ў нашым раёне, без нас не абышлося. І абласныя, і міжнародныя, і нават міжрэспубліканскія. А куды не поедем, адусюль везем то грамоту, то диплом. Малайцы, любяць вас. Да. И глядач, и журы розных конкурсов. А ці ёсць у вас такая песня, вот, которая, как вы спели, одразу все, журы на коленки сядет.
плакала. Чаго такая веселая песня, а яна бедная все плакать и Усё плакать. выбрать кавалера себе не могла. А мабуть, ад радости. Да бабы ж такие. И добро плачут, и дренно плачут. Разбери вас, поспробуй. На працягу стагоддзяў беларусы верылі, што ў калядную ноч адчыняюцца нябёсы. И коли гэтым удало скарыстацца, то можно даведацца про свою будучыню. Але варожаць і цяпер. І пра тое нам распавядзе Іван Іванович Крук. Прадказаннями лёсу все займались в адпаведнасці со своими релігійнымі конфессиями. Нехта у ноч з 24 на 25 снежня, а нехта з 6 на 7 студзеня. І акрамя таго, яшчэ Новы год таксама быў той пазіцыі, дзе, як у народзе казалі, адкрываліся нябёсы, і можна было пагаварыць з небам адносна вырашэння самых складаных і самых перспектыўных пытанняў сямейнага існавання. Пра што выражылі нашы дзяўчаты, а можа быць у меншай ступені, але тым не менш і хлопцы. Безумоўна, для дзяўчат было самым галоўным на першым плане пытанне: быць у пары ці не быць. Дзяўчына выбягала на вуліцу і вот так вот руками аберуч абхоплівала штыкетнік, плот. А потым ціхенька лічыла: цот, не цот, цот, не цот, цот, не цот. І калі апошнім было цот, то есть цотная колькасць, парная колькасць штыкецін, значыць, это было першае прадказанне таго, што дзяўчына будзе замужам. Другім варыянтам вызначэння, так сказать, ці будзеш у пары, ці не будзеш, быў яшчэ такі, здавалася б, самы звычайны для вёскі момант. Дзяўчына бегла ў дрывотню і брала ахапак дров, не лічыла нічога, просто вот раз, падхоплівала і прыходзіла, так сказать, клала ціхенька, грукаць не трэба было, потому што свята, каб сям'я не сварылася паміж сабой, толькі апускалі ціхенька каля печы. Цяпер глядзіце, і пачынала лічыць. Тут уже зразумела, што бралі па пары. Я хочу быць у пары, поэтому раз пара, два пара, три пара. О, у нас усё атрымалася, так сказать, як мага лепш. Бачыце, пара зноў такі. І прычым дзіўная рэч, што ў нас аказалася роўна 8, а 8 гэта як бы тая пазіцыя, тая лічба, якая звязвае паміж сабой долю двух людзей. А дзе, з якога боку будзе каханенькі родненькі, з якога боку прыйдзе сужаны? І тады яны выбягалі на вуліцу і слухалі, з якога боку забрэша сабака. Ага, першы знак, адкуль прыйдзе сям'я сужанага, так сказать, у сваты. З другім варыянтам было, яна разварочвалася, становілася тварам да хаты і спінай да вуліцы, здымала валенак з правай нагі і кідала праз плячо. І куды ляжа, так сказать, да, гэты валёнак, куды сваім носікам будзе ўказваць, вот туды і пойдзе яна замуж. А дзяўчына хацела вызначыць, а якім будзе характар у будучага мужа. І тады яна брала каменьчык і кідала у ваду ў калодзеж. І калі ён пайшоў глуха, ціха, то тады гаварылі: спакойны, разважлівы, ураўнаважаны. Калі ж будзе многа пырскаў і, так сказать, звонка пойдзе, то тады казалі: муж будзе сварлівым і многа, так сказать, эмоцый лішніх будзе ў гэтай сям'і. Прадказальнікам лёсу дзяўчыны могло быць не толькі люстэрка вады, але і тое сапраўднае люстэрка, якім карысталася дзяўчына ў паўсядзённым жыцці або гаспадыня каля печы. І два люстэркі, паміж якімі запалювалі свечку, утварала вот гэты вот даўжэразны калідор, што называецца, з гэтага свету ў той. І гэты калідор дапамагаў убачыць нават тое, як будзе выглядаць гэты малады чалавек. Дзяўчына запальвала свечку, все гэта рабілася ў цемры, ў цішы, святло ў гэты час у хаце не гарэла. І потым вот так ставила другое люстэрка і пра сябе гаварыла: сужаны мой, прыйдзі, пакажыся, які ты. І вот так вот ціхенька сидзела, доўга, магла быць іншы раз і 5, і 10 хвілін. І потым адбывалася нечакана. Адтуль, як зёна з тумана, так мне расказвалі жанчыны, так сказать, не раз. Абавязкова, як толькі ўбачыш твар гэтага чалавека, адно з люстэркаў трэба хуценька перакуліць. Чаму? Таму што можаш нечакана атрымаць, так сказать, аплеуху з гэтага люстэрка, і потым гэты след застанецца на ўсё астатняе жыццё. Другі варыянт варажбы якраз з удзелам паперы. Браўся аркуш паперы. Вот так вот, яго акуратненько камячылі, клалі на талерачку, падпальвалі
І причым падпальвалі як? З аднаго боку трымалі свечку, з другога боку потым падпалены аркуш паперы, і цень, які падаў ад гэтага аркуша палаючага на стенку, і ён прадказваў, што цябе чакае наперадзе. Шчасця вам і добрай долі ў новым годзе, і хай вам пашанцуе з гэтымі навагоднімі варожбамі. Вы глядзіце фальклорнае шоу «Спявае Беларусь». Сёння нас запрасілі ў народны калектыў народнай песні хатавіцкія музыкі. І зараз мы пакажам яшчэ адзін спосаб завівання наміткі. Гэта галаўны ўбор замужніх жанчын. Ангелінка ўжо ў нас хутка-хутка будзе збірацца замуж. І для таго, каб завіць намітку, спачатку трэба зрабіць спецыяльны галаўны убор, прычоску стварыць. Косу расплятаем на дзве і будзем заплятаць дзве касы. Гэты спосаб з вёскі Хатынічы Ганцавіцкага раёна. Яшчэ да нядаўняга часу там так завіваліся. У касу трэба ўплесці ў плёткі такія спецыяльныя шнуркі, которые будуць трымаць. Да, вось. Можна гузельчик. Гэта ж усё не будзе відаць. Усё схаваецца пад чапец, пад намітку. Вось так, крыж на крыж. Возьмите, кля ласка, там. Так, трымаю. Ужо твар мяняецца. Конечно. Ну. Вобраз будзе. Цяпер абавязкова чапец. Ой, як хораша. Ну-ка, надзяваем чапец. У гэтым спосабе чапец відаць. Вот ён адрозніваецца ад іншых, таму што чапец будзе відно. Трэба зрабіць як быццам бы як хустку, так? Да, пачынаецца як хустка. І раскрываецца, но закрывае усе грудзі. Вось так вот. Так, трымаю. Ангелінка, трымай тут рукой. Вот так, малайчына. А цяпер яно абвівае шыю і закрапляе ўсе гэтыя фалды. Так, гэтыя... Фальбанкі, як любілі казаць нашы бабулі. Фальбанкі, фальбонкі. І вось тут магло быць па-рознаму. Можна было яшчэ раз абматаць і падняць, напрыклад, наверх, але каб было відаць чапец, пакідалася вось так. І нам трэба адна шпілечка. І хутчэй за ўсё, што вось так хадзіла дзяўчына ад дня вяселля да таго часу, пака яна лічыцца маладухай, гэта той час, пака не народзіцца першае дзіця. Вось Ангелінка, так, ну-ка, глянь. маладая жонка. Ну, не ведаю, мне здаецца вельмі прыгожа. Ну, а цяпер, Ангелінка, ўстань, пакажыся, як прыгожа атрымалася. Вам спадабалася? Ой, якая прыгажосць. Юр'я, Юр'я, по полі ходить, Юр'я, Юр'я, да Бога просить. Уроди, уроди, жито пшаницу, пави, пави, кукольмятницу. Подай, подай, ключи и замки, отомкнуть небо землицу. Выпустите теплую расу и на жито, и на пшаницу. Будем корони, корони стаю, в середине ды стебли стаю. А у поле грошани стаю, а из поля вывози стаю. А у гумне выкладенную, а у мыне вымяленную. А у дяжи подыходную, а у печи выпеченную. А на столе сытно спорную, добрым людям на здоровьечко. У вашым такім яскравым творчым жыцці якая самая яркая падзея апошнім часам? Мы лічым, што самае вялікае дасягненне ў нашай рабоце гэта тое, што ў 1994 годзе першымі ў Лагойскім раёне мы абаранілі
звання народны. І ўжо 7 разоў яго пацвердзілі. Отак. Так? И в наступным году, мабуть, уже 8 раз Так. будете обороняться. Я думаю, что вы его У пачатку обороните. наступного года ўжо нас чакае. Такі коллектив, такие зладженные голосы. Скажите, а вот, может, есть какая песня, якую вы вельми любите спевать? Покинуть мне милого ти любите, как я знала, не кахала, я с собою под вербою не стояла, как я знала, не кахала, я с собою под вербою не стояла, як застанет активина расставания, начинаем целоваться аж до рання. Как я знала, не какала, я с тобою под вербою не стояла. Пойду я раницею до крыницы, а моего милого очи я в жарницы. Как я знала, не какала, я с тобою под вербою не стояла. Как я знала, не какала, я с тобою под вербою не стояла. Вы скажите, добрые люди, я тут быть, покинуть мне милого ти любите. Как я знала, не какала, я с тобою под вербою не стояла. Как я знала, не какала, я с тобою под вербою не стояла. Такая пригожая песня. Мне здається, що це буде у нашій програмі ще один хіт. А от цікаво, що ви робите, коли от сапраўды уб'ється у голову якась пісня, і ти її від себе гониш, а вона все одно на розум скочить і сидить там. Ну, треба її спеть. Увесь Отак. голос. Отак. Ось тоді От приспівать, і нехай чепиться. А у вашій вёсці хто-нибудь ще співає, крім вас? Чи тільки вот всі співаки у вашому колективі? Не, конечно, спевают у нас. Люди старейшего поколения ведают, дома спевают, на святы спевают. По улице летом идешь, спевают вечером, песни чувать. Одним словом, нашу програму будуть глядіти у вас. Конечно, просто І будуть співати разом. не ва ўсіх магчымасць такая ёсць хадзіць до нас у клуб. Ну, так спеціальна програма на Беларусь 3, каб можна було дома, перед телевізором, нікого не сороміючися, співати з усіма ансамблями. Почитати тексти і співати на задовольнення. Скажите, ви завжди співаєте ось так разом, усім ансамблем? Ці, може, є неякі пісні сольні ці дуетні? Так, у нас ёсць і сольныя, і дуэтныя песні. Ну, вось мы зараз з вами прапяём песню «Пасею грочкі». Мы спяваем яе дуэтам. Посею грочки, низко над водою, сама буду поливать и дробною же слезою, сама буду поливать.
вас есть такая песня, якой вы заўсёды завершаете концерт? Ну, конечно, гэта песня развітальная. Ну, то, коли ласка, проспевайте нам на добрую дорожку. Працай і песней живем, белорусы, а свято надыдзень, застелим обрусы, завершится свято, мы выкажем словы, живите богато, бывайте здоровы, завершится свято, мы выкажем словы, живите богато, бывайте здоровы, нехай наши песни душу окрыляют, а добрые справы зовут и натхняют, подарим вам радость от родной мовы, живите богато, бывайте здоровы, подарим вам радость от родной мовы, живите богато, бывайте здоровы. Мы вам, наши гости, век долгий жадаем, и щиро на свято, и знов запрошаем, до новой зустрічі, рихтуйте обнови, живите богато, бывайте здоровы, до новой зустрічі, рихтуйте обнови, живите богато, бывайте здоровы. А на гэтым на сёння ўсё. Фальклорнае шоу «Спявае Беларусь» развітваецца з вами. Каб зноў заспяваць нашы беларускія песні разам з цудоўнымі таленавітымі фальклорнымі калектывамі Беларусі. Спявайце разам з намі кожны тыдзень. Усяго вам добрага, да пабачэння!